Чарговыя ператрусы і допыт, новы віток пераследу. Святлана Ціхановская з афіцыйным візітам у Ірландыі, а Александр Лукашенко нечакана паляцеў да Владзіміра Пуціна ў Петербург. Вітаю гаспадарства, гэта Белсат Зум, Сергей Падсасонны, і сёння ў выданні будуць гэтыя і іншыя тэмы. А на пачатак афіцыйны візіт Святланы Ціхановскай у Ірландыю, дзе яна прабудзе 3 дні. За візітам сочыць наша корэспандэнтка Тацяна Рэут. Пераносімся на месца. Тацяна, калі ласка, табе слова, якія падрабязнасці і, магчыма, першыя вынікі гэтага візіту. Распачаўся трохдзённы візіт Святланы Ціхановскай у Ірландыю. Я знаходжуся акурат перад сядзібай прэм'ер-міністра краіны Міхала Марціна. З ім у лідаркі беларускай апазіцыі адбудзецца сустрэча паслязаўтра. Акрамя Міхала Марціна, Святлана Ціхановская сустрэнецца з міністрам замежных справаў Ірландыі. Як і падчас сваіх іншых еўрапейскіх візітаў, у першую чаргу лідарка беларускай апазіцыі будзе абмяркоўваць санкцыі як палітычныя, гэтак эканамічныя. Літаральна у чэрвені былі ўведзены новы 4-й пакет санкцыяў, а таксама дапамогу палітвязням. Гэтае пытанне вельмі важнае, яна іх абмяркоўвае падчас кожнага свайго еўрапейскага візіту. У тым ліку пытанне санкцыяў важнае у дачыненні таго, як яны ўплываюць на звычайных беларусаў. Святлана Ціхановская запэўніла, што яны абмяркоўваюць толькі тыя санкцыі, якія непасрэдна закрануць Лукашенка і набліжаных да яго людзей, але не закрануць жыццё звычайных беларусаў. Кажучы акурат пра жыццё звычайных беларусаў, усіх ускалыхнула гісторыя з летаком Ryanair у траўні гэтага году, калі ён быў змушаны сесці ў менскім аэрапорце па загадзе Менску. І тады на гэтую сітуацыю звярнула увагу уся Еўропа і ўвесь свет. І з таго моманту было забаронена вельмі шмат палётаў з Беларусі і беларускай авіялініі Белавия. Гэтую сітуацыю і ў тым ліку расследаванне гэтага эпізоду і чаму тады быў змушаны самалёт сесці, на яго борце знаходзіліся журналіст Роман Пратасевіч і ягоная дзяўчына. Гэтую сітуацыю Святлана Ціхановская будзе абмяркоўваць з CEO Ryanair. Гэтая сустрэча таксама запланаваная падчас гэтага візіту. Але акрамя палітычных сустрэчаў, акрамя вельмі вострых палітычных сустрэчаў, таксама запланаваны больш асабістыя спатканні. Па-першае, як заўсёды, Святлана Ціхановская сустрэнецца з беларусамі Ірландыі, з дыяспорай. Гэтая сустрэча адбылася сёння. А па-другое, Святлана Ціхановская, як вядома, правяла шмат гадоў, шмат летаў, шмат у дзяцінстве і ў падлеткавым узросце. Яна прыязджала як дзіця з чарнобыльскай зоны, яна прыязджала ў Ірландыю, і заўтра яна сустрэнецца з сям'ёй, якая яе прымала. І вядома, гэта сустрэча будзе вельмі эмацыйна, і Белсат будзе на гэтай сустрэчы і распавядзе пра то, як гэта сустрэча адбылася, а таксама пра то, як гэтыя гады паўплывалі на станаўленне Святланы Ціхановскай як сённяшняга беларускага палітыка. Таксама будзем абмяркоўваць сітуацыю з дзецьмі Чарнобыля сёння, як Ірландыя дапамагае беларускім дзецям у сённяшняй сітуацыі. Наша корэспандэнтка Тацяна Рэут таксама паразмаўляла з дарадцам Святланы Ціхановскай у міжнародных пытаннях. Франак Вячорка адказаў на шэраг пытанняў. Мы размаўляем з дарадцам Святланы Ціхановскай, Франакам Вячоркам у Дубліне, дзе сёння распачаўся чарговы візіт Святланы Ціхановскай. Франак, добрый дзень. Раскажыце, якія чаканні ад ірландскіх сустрэчаў? Святлана Ціхановская сустрэнецца з прэм'ерам, міністрам замежных справаў, міністрам па еўрапейскіх справах, таксама з кіраўніцтвам Ryanair, і наведае тую сям'ю, якой была 17 год таму назад па чарнобыльскай праграме. Чаго чакаем? Чакаем падтрымкі Беларусі, беларусаў. Ірландыя з'яўляецца сябрам Рады бяспекі ААН, і мы вельмі хацелі, каб
Фінляндыя разам з США ініцыявалі нефармальныя слуханні па Беларусі у фармаце арія, як это зрабіла Эстонія ў пачатку гэтага года. І будзем таксама гаварыць, каб Ірландыя распачала справу супраць рэжыму Лукашэнкі па факце угона самалёта. Таму што кампанія Ryanair з'яўляецца ірландскай кампаніяй. Самалёт, які ляцеў паміж Афінамі з Афінаў у Вільню, па сутнасці з'яўляецца ударам па інтарэсах Ірландыі, як уласніцы кампаніі Ryanair. І будзем працаваць таксама над нейкімі фарматамі вось гэтага расследавання і магчыма ўзбуджэння крымінальнай справы у міжнародных судовых інстанцыях супраць рэжыму Лукашэнкі. Гэта ж вы будзеце абмяркоўваць CEO Ryanair. Што яшчэ новага можа быць у гэтай справе? Ці яна яшчэ можа нешта прынесці у вашай справе? Паводле нашай інфармацыі, зараз лукашэнкаўскі рэжым зацягвае расследаванне ICAO. Расследаванне адбываецца з удзелам экспертаў, спецыялістаў. Яны выпатрабавалі дакументы ад Беларусі, ад Літвы, ад Грэцыі, документы пра перамяшчэнне самалёта, пра тое, што адбывалася на борце, пра перапіскі, пра перамовы дыспетчераў. І па выніках расследавання мусіць быць даць ацэнка, якая роля лукашэнкаўскіх спецслужб, а таксама памер адказнасці, памер віны рэжыму за угон самалёта. Але ўлады закідваюць расследаванне дакументамі, нейкімі сведчаннямі, дадзенымі на расійскай мове, наколькі мы ведаем эту інфармацыю. І што расследаванне зацягваецца і пастаянна адкладаецца. І вось вынікі мусілі быць яшчэ ў мінулым месяцы, ўжо месяц прайшоў, пакуль што няма. Я з кіраўніцтвам Ryanair будзем гаварыць таксама пра ягонае бачанне, як ён бачыць гэтую сітуацыю, бо ён, у прынцыпе, стаўся такім абсалютна нечакана сам для сябе адным з галоўных герояў, фігурантам гэтай справы. Што лічыце наконт нечаканага візіту Лукашэнкі да Пуціна, які быў абвешчаны зусім нядаўна? Тут няма тлумачэнняў. Лукашенко спрымае Беларусь як сваю уласнасць, ён паводзіць сябе як кіраўнік, як дырэктар карпорацыі. Ніякай празрыстасці за ягонымі візітамі, сустрэчамі і перамовамі няма. Адзінае, што могу сказаць, што беларуская дзяржаўнасць, незалежнасць не павінна быць прадметамі гандлю. Усё, што Лукашенко заключае, дамаўляецца, пра што вядзе перамовы, не мае ніякай юрыдычнай сілы. І пра што б ён не дамовіўся з Пуціним ці любым іншым кіраўніком, яно будзе перагледжана потым. Тое, што ён вядзе нейкія закулісныя размовы, хутчэй за ўсё пра плату, можа, за лаяльнасць, плату за падтрымку, гэта амаральна. Гэта амаральна. Лукашенко проста павінен сысці і даць магчымасць беларусам правесці свабодныя выбары. Дзякуй, Франак. Мы размаўлялі з дарадцам Святланай Ціханаўскай, Франакам Вячоркам у Дубліне. Яшчэ 3 дні сустрэчу адбудуцца ў ірландскай сталіцы. Святлана Ціханаўская наведала ўжо больш за 20 краінаў, сустракалася з самымі рознымі высокімі лідарамі дзяржаваў. Александр Лукашенко затое ўжо 4-й раз накіраваўся да Владзіміра Пуціна. Візіт абсалютна нечаканы, ніхто пра яго раней не заяўляў, хаця у прэсавай службы самога Александра Лукашэнкі гавораць пра тое, што нібыта гэта было вырашана яшчэ 1 ліпеня. Абмяркуем тэму з вядомым палітолагам Паўлам Усавым. Вітаю, спадар Павел. Добрый дзень. Нечаканы візіт, хаця у рэзідэнцыі Лукашэнкі гавораць, што нібыта ён чакаўся, нібыта дамовіліся яшчэ 1 ліпеня. Як вы мяркуеце, адкуль такая спешка? Думаю, гэта вынік 4-го пакета санкцый, які вельмі моцна ударыў па беларускай гаспадарцы і асноўных сегментах прамысловасці беларускай, гэта МАЗ, МЗКТ і нафтавай прамысловасці сектара, таксама калійных угнаенняў. Гэта тое, што кшталтуе, фарміруе бюджэт па сутнасці краіны, безумоўна, без сістэмнай падтрымкі ці падпіткі фінансавай для беларускай гаспадаркі праз некалькі месяцаў гэта можа прывесці да даволі складанай эканамічнай сітуацыі ў Беларусі. З гэтай прычыны, я думаю, Лукашенко пільна вылецеў у Петербург, бо па сутнасці ўсе асноўныя тэхнічныя пытанні можна было б вырашыць па тэлефоне, і мы бачым, што гэтыя кантакты адбываюцца даволі рэгулярна. Другім момантам можа быць тое, што Пуцін таксама патрабуе і даволі хутка патрабуе канкрэтных рэальных фізічных вынікаў ад той падтрымкі, якую ён аказвае Лукашенко, то бок
у межах інтэграцыі вайсковай стратэгічнай супрацы. А што тычыцца вось гэтых дарожных мапаў, па сутнасці яны ўсе ўзгодненыя, ці тут таксама пытанне, якое можа быць паднятае? Ну, можа быць паднятае, бо мы бачым, што ўлады усяляк намагаюцца цягнуць падпісанне дарожных мапаў на наступны год, што, безумоўна, не ў інтарэсах Масквы, бо яна, як хацела б падпісаць гэтыя праграмы ўжо зараз, каб падняць сцяг геапалітычнай перамогі, асабліва перад выбарамі ў Думу у Расіі, якія адбудуцца восенню гэтага году. Для расійскіх элітаў патрэбны новыя геапалітычныя перамогі, і падпісанне такой мапы можна было б скарыстаць як такі палітычны поспех, геапалітычны поспех Расіі. А што яшчэ пра Крым? Магчыма, тут ёсць таксама вельмі важнае патрабаванне, бо ўвесь час гэты крымскі момант з'яўляецца. Расія вельмі зацікаўленая, каб уцягнуць туды Лукашэнку. Ну, што цікава, той факт, што Лукашенко пакуль не збіраецца прызнаваць афіцыйна, так голасна Крым расійскім і туды прыехаць з візітам, азначае, што недзе там падсвядомасцю ці там з тылу галавы Лукашенко яшчэ верыць у тое, што можна нейкім чынам перазагрузіць адносіны з еўрапейскім звязам, нягледзячы на самалёт Ryanair, нягледзячы на міграцыйны крызіс, які ён сам штучна стварыў. Вось дзесьці ёсць такое спадзяванне, што яшчэ можа трэба пацярпець, трошачкі пачакаць, і адносіны стабілізуюцца, хаця ён якраз такі ўсё робіць сам, каб гэтага не адбылося. Але праблема тут у тым яшчэ, што прызнанне Крыму расійскім і фактычна можа пашырыць маштаб санкцыяў, бо мы ведаем, што еўрапейскі звяз якраз такі ўвёў даволі шмат велізарны пакет санкцый у дачыненні да Расіі менавіта з прычыны анексіі Крыму, і прызнанне на Крыму расійскім гэта яшчэ больш ускладніць эканамічную сітуацыю і ввогуле сітуацыю вакол Беларусі, гэта яшчэ больш стварыць напружанасці вакол Беларусі. Можа гэта прычыніцца, напрыклад, да таго, што Беларусь сур'ёзна могуць адключыць ад SWIFT, напрыклад. І што цікава, дарэчы, учора было абвешчана, што некаторыя банкаўскія сістэмы і карты, платнічыя банкаўскія карты беларускія падключаюцца да расійскай сістэмы аплаты МИР, якая была ўтворана ў 2015 годзе, якраз такі функцыянуе даволі актыўна, аператыўна на расійскай прасторы. Александр Лукашенко ўжо 4-й раз сёлета лятае да Владзіміра Пуціна. Владзімір Пуцін не лятае ў Мінск, але прысылае сваіх, так сказаць, падданых. Ці гэта такое паказванне месца Лукашэнку, што калі я цябе выклікаю на дыванік, то ты ляціш да мяне? Абсалютна. Думаю, што гэта менавіта так і выглядае. Лукашенко ляціць у стаўку хана, фактычна ён увесь час павінен такім чынам абнаўляць сваё праўленне, атрымоўваць кожныя 2 месяцы ярлык на прэзідэнцтва ў Беларусі. Гэта мае такі псіхалагічнае палітычнае значэнне. Перш за ўсё для Расіі, якая ўжо разглядае Беларусь як сваю вотчыну, а Лукашенко ўжо як тэхнічнага, хутчэй, прэзідэнта. Чаму гэтыя візіты адбываюцца? Тут я думаю, што нават гаворка не толькі ў тых 30 мапах, якія намагаецца падпісаць ці змушаюць да падпісання Лукашенка. Тут я думаю, што ключовая якраз такі гэтая 31-я мапа, якая датычыць сфарміравання палітычных інстытутаў. Бо зараз ужо няма сэнсу разменьвацца на нейкія эканамічныя праграмы, на эканамічную інтэграцыю, якая нават у сённяшніх умовах будзе цяжарам для Расіі, бо Расія будзе вымушана трымаць на сваіх плячых яшчэ і беларускую гаспадарку, якая знаходзіцца пад санкцыямі. Гэта не з'яўляецца на сённяшні дзень такім ключовым прыярытэтным
для России, каб яшчэ і выплачваць велізарныя дывідэнды. Таму сёння Путин намагаецца якраз таки скончыць з палітычнай інтэграцыяй. Гэта прыярытэт для России, а палітычна азначае ўвядзенне агульных інстытутаў і фактычна цэнтралізаванага кіравання саюзнай дзяржавай, у якім для Лукашенка месца не будзе. То бок ён можа застацца там кіраўніком Беларусі, так, але фактычна уся унутраная палітыка ў межах саюзнай дзяржавы, знешняя палітыка ў межах саюзнай дзяржавы будзе знаходзіцца ў руках Масквы, і Беларусь такім чынам ужо страчвае сваю міжнародную суб'ектнасць, яна зараз ужо маргіналізавана ўжо за палямі гэтых міжнародных адносінаў, цалкавітая ізаляцыя, а ўжо пасля падпісання гэтых палітычных дамоўленасцях, думаю, пра суверэнітэт і незалежнасць Беларусі можна канчаткова забыцца. Таксама тут узнікае яшчэ одно пытанне. Усё ж таки не так даўно адбылося спатканне Владимира Путина з амерыканскім прэзідэнтам Джо Байденам. Таксама анансуе візіт у Злучаныя Штаты Святлана Ціхановская. Ці вось гэтая сустрэча Лукашэнкі і Путина гэта нейкая рэха спаткання Путин-Байден? Не, там мы добра ведаем, што вынікаў гэтае спатканне ніякіх не прынесла і фактычна хутчэй зашкодзіла нават Байдену, бо ён хацеў выглядаць як нейкі лідар, які стварае новыя умовы для дачынення з Расіяй. Гэтага не адбылося. Путін фактычна размаўляў з Байденам як не с партнером, а хацеў паказаць, што фактычна для яго не будзе мець ніякае значэнне далейшая парадыгма адносінаў з США. Ён стаяў на сваіх пазіцыях, ведаем, што пытанне Беларусі нават не ўздымалася. Што і як будзе рэалізоўваць Расія ў дачыненні да Беларусі, было напісана ў артыкуле Пуціна, які з'явіўся учора і ўжо стаў резонансным. І мы там бачым тры асноўных сегмента. Гэта тое, што незалежнасць з пункту гледжання Расіі постсавецкіх дзяржаў разглядаецца выключна ў межах расійскай прасторы, гэта датычыць Украіны, Беларусі і іншых, што якая колечы спроба рэальна дыстанцавацца ад Расіі прывядзе да дэканструкцыі дзяржаўнасці пры дапамозе розных метадаў уздзеяння. І трэці момант, ён гэта ясна падкрэсліў, што рускія, беларусы і украінцы гэта адзіная нацыя, адзіны народ. І гэта ўжо фактычна маніфест знешняй палітыкі Расіі, тых крокаў, якія будуць рабіцца ў дачыненні да Беларусі. Вось, уласна, пра гэты артыкул Сергей Навумчык напісаў пра яго, што тут адчытваецца такая дэкларацыя магчымай правакацыі ў стасунку да Захаду, правакацыі вайны, дзе Беларусь можа быць выкарыстаная ўвогуле як палігон вайсковы і амаль што знішчаная. Ці вы таксама падтрымліваеце такую думку? Ну, я не думаю, што дойдзе да такога радыкалізма, тым больш, што Беларусь і так ужо, нават гэта не палігон, гэта стратэгічная прастора Расіі. На сённяшні момант Расія нішто не перашкаджае рэалізоўваць сваю імперскую палітыку, асабліва ў Беларусі. Ну, палігонам сталася Украіна. Так, і мы бачым, што ініцыятыва ў дэканструкцыі, у стварэнні крызіса ў такіх дзяржавах, як Украіна, яна якраз такі належыць Расіі, і Захад не мае механізму супрацьдзеяння. У гэтым праблема. Якраз такі артыкул – гэта сігнал таго, што Расія не адчувае таго, што нешта можа знешне яе спыніць у рэалізацыі плану. І фактычна там якраз гаворка вядзецца пра тое, што ўздзеянне на Украіну будзе пашырацца. І фактычна гаворка пра 22 год, пра стварэнне там саюзнай дзяржавы, гэта ўжо фактычна дэкларацыя таго, што Украіна можа быць падзелена, бо калі мы прыгадаем
як выглядала мапа вось гэтай прасторы ўсходняй у 22 годзе, то заходняя частка Украіны і Беларусі была у другой Рэчы Паспалітай, так, а усходняя частка фактычна альбо была адсечана Расіяй, як Беларусь, там 3 вобласці былі ў складзе, знаходзіліся у складзе Расійскай Федэрацыі, і гэта былі ўжо такія, скажем, квазідзяржавы, якія кантраляваліся бальшавікамі. Фактычна вось гэта сцэнар. Ці прывядзе гэта да сутыкненняў, адчыненых захадам? Правакацыі ёсць, яны ёсць паўсюль. І ў Азовскім моры мы бачылі, у Чорным моры, на межах з Літвой, з краінамі Балтыі. І для пашырэння прасторы правакацыі і прасторы ціску мілітарысцкага на Еўропу якраз таки Беларусь будзе мець ключовае значэнне. І тут варта зразумець, што зараз такой матывацыяй, інтэнцыяй рускіх элітаў гэта абсалютна відавочна пашырэнне агрэсіўнай палітыкі на ўсход, на захад і у Цэнтральнай Азіі. І апошняе, бадай, спадару Павел, вось таксама, калі мы глядзім на гэтыя візіты Александра Лукашэнкі, то ён вельмі стараецца атрымаць як мага больш, але ўсё ж такі не атрымлівае аж так шмат, бо ўся гэтая дапамога не такая маштабная. Нават калі ўзяць там візіт у траўні у Сочы, Александр Лукашенко там і купаўся, і усміхаўся, але па сутнасці яму паабяцалі тыя ж самыя грошы, якія абяцалі раней. Хаця нейкае падтрыманне, безумоўна, ёсць. І тут узнікаюць такія думкі, каментары, што нібыта Крэмль рыхтуе зліў Лукашэнкі. Ці сапраўды Лукашэнку варта баяцца гэтага зліву? Я не думаю, што такі сцэнар увогуле мае быць. Гэта не ў інтарэсах на сённяшні момант Расіі. Масква жадае выціснуць максімальна шмат з Лукашэнка і не дае яму з аднаго боку патануць, так, падтрымлівае яшчэ на плаву, там дае саломінку, але з іншага боку не дае настолькі шмат рэсурсаў, каб ён мог пачуць сябе цалкам у бяспецы. Менавіта з прычыны таго, што чакае рэальных канкрэтных саступак з боку Беларусі, прынамсі, напрыклад, прызнанне Крыму, так, вось быў такі сігнал. Прызнаеш, мы дадзім табе яшчэ 2 мільярды. Размяшчэнне вайсковай базы ці дадатковых вайсковых аб'ектаў расійскіх у Беларусі, ну і ўрэшце рэшт падпісанне. Вось мы бачым такія ступенькі, па якіх Расія збіраецца на беларускую незалежнасць і пакуль не абрэжыць цалкам вось гэтыя нават сімвалічныя прыкметы беларускай незалежнасці, ну, яна, па-першае, не будзе зліваць, а па-другое, не будзе аказваць маштабнай падтрымкі. Плюс да гэтага варта яшчэ, напэўна, дадаць і прыватызацыю беларускай гаспадаркі. Апошнім часам пра гэта мала ўзгадваецца, але гэта адзін з прыярытэтаў Расіі. Гэта уваход у аграрны сектар беларускі, а таксама прыватызацыя буйных прадпрыемстваў, прынамсі такіх як МАЗ, МЗКТ, Нафтан і Новополоцкі. І вось гэта стратэгічны план. А на сённяшні момант змена ўлады ў Беларусі не стаіць. І той факт, што Бабарыка атрымаў 14 год, яшчэ больш гэта падкрэсліва. Дзякую вам за каментар. Павел Усаў, вядомы палітолаг, быў з намі на сувязі. Чарговыя 56 мігрантаў з Беларусі затрыманыя літоўскімі памежнікамі. Вільня прапануе Еўразвязу увесці санкцыі ў дачыненні да афіцыйнага Менску, бо колькасць нелегальных мігрантаў з пачатку года ўжо сягае амаль што 2000 чалавек. Кіраўнік Міністэрства замежных справаў Літвы накіраваўся ў Анкару і Багдад, каб таксама абмеркаваць гэтае пытанне і спыніць нелегальны перавоз людзей у Еўразвяз праз Беларусь.
from Baghdad, tourism group. Мы прилетели з Багдаду, турыстычная група. У Менску я даў камусьці $1400, каб ён завёз мяне ў лес. Я думаю, гэта была мяжа. Яны показалі мне дарогу. Яны сказалі мне, ідзі туды. Потым я пайшоў пешшу. Распавядзіце пра самалёт. Ён быў поўны? Full by court. Так, поўны. Поўны курдаў. Я прилетел рейсом с Багдаду и приземлился в аэропорте Менску. Затым я заброняваў нумар у гатэлі і пачаў спрабаваць. Я выдаткаваў 15 купюраў, я маю на ўвазе $1500. Я паспрабаваў ісці лесам, і мы выйшлі на балота, дзе вада даходзіла да гэтага месца, але мы працягвалі ісці па вадзе. Я маю на ўвазе, што было цяжка прыехаць сюды. Мы сутыкнуліся з дзікімі жывёлінамі і з усім астатнім. Я думаў, што мы памром у гэтым лесе. Але, дзякуй Богу, ён выратаваў нас і даў нам магчымасць прыбыць сюды. У прэсе я пабачыў, што людзі ішлі, так што я падумаў, што мяжа была адкрытая, таму я скарыстаў свой шанец. Я бачу людзей, якіх выкарыстоўваюць не толькі злачынцы, але і рэжымы, і ўрэшце яны будуць абдураныя, і мне вельмі шкада іх. Бо яны інструменты ў руках рэжымаў, якім на іх плеваць, таму што гэта не выглядае так, што Александр Лукашенко ці Владимир Путин клапоцяцца пра людзей Іраку або афрыканскіх краінаў. Яны проста хочуць выкарыстоўваць іх у якасці інструменту для аказання ціску на еўразвяз і, так бы мовіць, патэнцыйна натхніць на нездаровыя палітычныя дэбаты. Очевидно, что это попытка режима отомстить Литве и всему Евросоюзу за ту поддержку, которую они оказывают гражданскому сообществу белорусам. Напярэдадні з'явілася спадарства інфармацыя, што нібыта Еўразвяз плануе прыпыніць выдачу візаў для грамадзянаў Беларусі ў звязку з тым, што адбываецца з нелегальнай міграцыяй. Але потым гэтую інфармацыю удакладнілі, усё ж такі не будзе спынення візаў у дачыненні да шараговых грамадзянаў, візы будуць выдавацца. Шараговыя беларусы не павінны пацярпець, заяўляюць у Брусэлі. Іншыя тэмы ў скароце навінаў. Працягваецца пераслед актывістаў і незалежных журналістаў. Ператрус адбыўся ў выдаўцы берасцейскага часопісу «Бінокль» Дар'і Гарашчанкі. Яе адвезлі ў ленінскі раў з Берасця, а потым адпусцілі, забраўшы тэлефон. Ператрус адбыўся і ў берасцейскай фатографкі Вольгі Латышавай. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра ператрусы як мінімум у 6 асобаў. Працягваецца пераслед і супрацоўнікаў гомельскага сайту «Моцныя навіны». Ператрэслі жытло ў бухгалтаркі Ганны Стрэльчанкі. Літоўскія памежнікі затрымалі яшчэ 56 нелегальных мігрантаў з Беларусі. Каб спыніць міграцыйную плынь, Міністэрства замежных справаў Літвы прапанавала Еўразвязу разгледзець 3 магчымыя варыянты ўплыву на рэжым Лукашэнкі. Увесці 5-й пакет санкцыяў, пашырыць сектаральныя санкцыі альбо увесці санкцыі супраць кампаніяў, якія займаюцца перакідваннем мігрантаў. Міністэрства абароны Літвы паведаміла, што ўжо вызначыла выканаўцаў і арганізатараў патоку нелегальных мігрантаў з Беларусі. Наймітамі, якіх фінансуюць ЗША, назвалі кубінскія ўлады удзельнікаў найбуйнейшых за апошнія гады антыўрадавых акцый пратэсту. Шматтысячныя маніфестацыі супраць камуністычнага ўраду прайшлі ў кубінскай сталіцы Гавані і шэрагу іншых гарадоў. Пратэстоўцы патрабавалі свабоды, дэмакраты і больш рашучых дзеянняў у барацьбе з каранавірусам. Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў заклікала паважаць правы на свабоду слова і мірных сходаў. А адміністрацыя Джо Байдена заявіла, што падтрымлівае права кубінскага народу на дэманстрацыю.
сустрэчы. У адказ кубінскі ўрад абвінаваціў ЗША ва ўмяшанні ў справы краіны і пачаў арыштоўваць пратэстоўцаў. Каля 100 актывістаў затрыманыя. Александр Лукашенко падчас раней неанансаванай сустрэчы з Уладзімірам Пуцінам у Санкт-Петербургу паскардзіўся на індывідуальны тэрор супраць ягоных прыхільнікаў. Зараз, адзначыў Лукашенко, ягоныя ворагі перайшлі на дэпутатаў. Тым часам КДБ завёў крымінальную справу паводле артыкулу «Акт тэрарызму» за спробу падпалу дома дэпутата Палаты прадстаўнікоў Олега Гайдукевіча. 11 ліпеня Гайдукевіч заявіў, што ў яго дом кінулі 2 бутылкі з запальнай сумессю. На сустрэчы з Уладзімірам Пуціным Александр Лукашенко паскардзіўся на незалежныя медыі, таксама недзяржаўныя арганізацыі, гавораць, што гэта і мы ў тым ліку, бо мы незалежныя медыа распальваем тэрор у Беларусі. Таксама сёння рыхтуецца чарговая прэм'ера ад дзяржаўных прапагандыстаў. Там таксама гаворка будзе ісці пра тое, што фігуранты тэрарыстычных ячэек затрыманыя. Вось гэтае слово тэрор, тэрарысты, тэрарызм вельмі любяць у дзяржаўнай прапагандзе. Чаму? Задаем гэтае пытанне да аналітыка БІС Вадзім Мажэйка з намі на сувязі. Вітаю, спадар Вадзім. Як мяркуеце, чаму так любяць гэтае слово? Тэрор, тэрарызм, тэрарысты. Усюдах бачыце Лукашенка і прапаганда. Насамрэч, гэта, мне здаецца, вельмі характэрным маркерам і вельмі важным, бо апошні час мы бачылі, як пасля жнівеньскіх падзеяў дзяржаўная прапаганда узмацнілася і часам наўпрост пераходзіла да мовы варожасці, калі апаненты дэгуманізавалі, калі абяцалі над імі хуткія фізычныя расправы і фактычна заклікалі да гэтага. І цяперака выкарыстанне словаў тэрарыст альбо экстрэміст, яно цалкам пазбаўлена, зрэшты, правовага сэнсу гэтага паняцця, а проста зведзена да сіноніма, на жаль, сумнага вядомага беларускім слова «враг народа». І таму фактычна зараз можна ў тэрарызме абвінавачваць каго загодна, за што загодна, за звычайную грамадска-палітычную дзейнасць. І насамрэч гэта, акрамя ўсіх тых негатыўных эфектаў, якія ўвогуле характэрныя для прапаганды, якія зразумелыя, але мне здаецца, вельмі важна разумець, што гэта ўвогуле, можна сказаць, неяк зніжае сэнс гэты прававы і фактычна вядзе да таго, што кідаючыся такімі гучнымі абвінавачваннямі, беларуская ўлада, яна ж фактычна разбурае гэты кантэкст дзяржавы, дзе ўсё ж такі нейкі правовы базіс, стабільнасці, на заўсёды была тое, чым Лукашенко ганарыўся. Але мы бачым, што ў такім чыста юрыдычным сэнсе гэта, асабліва пасля 2020 года, цалкам пакладзена ў ахвяру палітычнай кан'юнктуры. Ну, мы бачым таксама рытарычны сэнс, гэта тое, што адкладаецца ў словах, і, на мой погляд, гэта яшчэ адзін з такіх небяспечных наступстваў прапаганды, акрамя, уласна, той вайны, якую зараз дзяржава аб'явіла грамадскай супольнасці і незалежным СМІ, бо відавочна гэта вельмі дрэнна і для грамадства, і, зрэшты, для самой дзяржавы. Сёння адбываюцца чарговыя ператрусы, зрэшты, калі мы загаварылі пра незалежныя СМІ, вось у гэтыя хвіліны прыйшлі да сайту Магілёўскі рэгіён міліцыянты. Ужо кожную раніцу прачынаешся, нічога нібыта не здзіўляе. Таксама КДБ завяло крымінальную справу нібыта па факце, але ці гэта быў факт, невядома, па магчымым падпале дома Олега Гайдукевіча. Тут таксама узгадваецца гэтая гісторыя з адразаннем языка прапагандысту Азаронку. Александр Лукашенко Пуціну ізноў жа казаў пра гэта, што нібыта вось тут паляванне аб'яўленае на ягоных прыхільнікаў. Навошта пра гэта казаць на такім спатканні? Лукашенко дэманструе, у якім стане вайны ён знаходзіцца, і гэта знаходжанне ў надзвычайным стане, гэта заўсёды добрая нагода апраўдаць што заўгодна. І апраўдаць зафікснасць паводзінаў, апраўдаць, напрыклад, адкладанне нейкіх рэферэндума, да якога можа Пуцін Лукашенку схіляць. Ну і зрэшты, не будзем будаваць канспіралогію, у любым выпадку, калі ў табе надзвычайнае становішча, гэта лёгка гэтым апраўдацца. Зрэшты, грошай таксама папрасіць неблага. І увогуле бачна, што зараз беларуская прапаганда спрабуе сінхранізавацца з расійскай і дэманстраваць, што, маўляў, мы ў адной лодцы, у нас агульныя ворагі, вось і вас запад шыліць, і нас, і у нас аднолькавыя вось гэтыя змовы, расійску кажучы, і на агентаў, і грамадскай арганізацыі, і медыя, усе супраць нас, таму давайте будзем адзін аднаго берагчы.
І гэта такі зразумелы падыход з пункту гледжання спробы неяк наладзіць кантакт з Расіяй і растлумачыць, чаму Лукашенко варта падтрымліваць. Іншая справа, наколькі такое спрацуе і наколькі Путін будзе весіць на такую, зрэшты, досыць простую маніпуляцыю, фактычна на паўторную уласную расійскую прапаганду, то сумнеў. Але гісторыя з магчымым падпалам дома Гайдукевіча, яна, мне здаецца, каларытная, тым, што мы зараз, канешне, не ведаем фактуры, невядома, ці было ўвогуле нешта, ці пабачым ці якія сведчанні, але, як мне здаецца, гэта ўсё такая паступовая эвалюцыя сістэмы ад раскрыцця хай сабе гіпотетычных змоваў нейкіх людзей, якія рэальна так ці іначай супраць улады, адзінае, што можа не гатовая на такое, да правакацыі гэтага, вось як было ў сітуацыі з Заронкам. Гэта фактычна метады такой, ведаеце, як кажуць, царскай охранкі жандармаў перад рэвалюцыяй у расійскай імперыі. І мне здаецца, пэўна, беларускія чалавекі дрэнна вывучылі гісторыю, бо калі капіруеш метады охранкі перад рэвалюцыяй, то можна правесці гістарычныя паралелі, чым такія метады сканчаюцца. То дакладна не поспеху. І гэта досыць небяспечна. Александр Лукашенко абяцае ўсіх знайсці, ось увесь час гэта падкрэслівае, але таксама тут такі момант з гэтымі знешнімі ворагамі, калі мы сёння глядзім на пратэсты на Кубе, там таксама гавораць, што гэта ўсё знешнія ворагі. У Расіі гэта таксама знешнія ворагі. Любая прапаганда хіба карыстаецца ось гэтым класічным прыёмам, што гэта яны вінаватыя, а мы тут ні пры чым. Але хіба, відавочна і для большасці беларусаў, што тэрорам і тэрарызмам у дачыненні да ўласнага народу займаецца акурат дзяржава сёння? Сапраўды, гэта схільнасць усіх аўтарытарыяў казаць, што ва ўсім вінаваты нейкія знешнія сілы, магутныя касмічныя, Амерыка, Захад, супланетяне, што заўгодна, вось толькі не я вінават. Зразумела такое прыкладанне адказнасці. А калі Лукашенко кажа, што вось трэба ўсіх знайсці, насамрэч, гэта не трэба вялікі высілкаў, каб усіх знайсці, бо летом штабы патэнцыйных кандыдатаў у прэзідэнты самі здавалі вялікія столцы подпісаў людзей, якія падтрымалі не Лукашенко. І я так разумею, у аднаго штаба Баварыкі там 400 тысяч, разам з агульнымі кандыдатамі там будзе 500 тысяч, болей, потому што уже паўтараюцца. І гэта не тое, што трэба кагосьці шукаць, хадзіць, весці справы. Да не, гэта вось у дзяржавы ляжаць ужо лісты з пашпартнымі дадзенымі і хатнімі адрасамі. І адзіная праблема ў тым, што немагчыма не арыштаваць, ніяк-небудзь пакраць 500 000 чалавек разам. І таму асабліва шукаць не трэба. Вось яны людзі, якія не згодныя з дзяржавай. Хто гэта асабліва не хаваў. І як зараз слушна жартуюць, што калі сапраўды выхопліваць на вуліцы выпадковых манакоў, то вельмі лёгка акурат трапіць на праціўніка Лукашенка. Але, канешне, на гэта ўлада не здольная, і з гэтага спрабуюць знайсці нейкіх адказаў, знайсці нейкія цэнтры, каго магчыма было разграміць. І дзяржава тут не надта арыгінальнічае, так, гэта і дзяржаўныя медыя, якія крытыкуюць, якія заўсёды ўладзе не падабаюцца. Гэта грамадскія арганізацыі, гэта структуры, якія дзяржаве не падкантрольныя. І, канешне, усе тыя, хто не баяцца адкрыта выказваць свае грамадска-палітычныя погляды. Таму мы бачым зараз уседзе такі вялікі разгром, громяць усіх, і на вялікі жаль, пакуль няма прычынаў лічыць, што ў кароткатэрміновай перспектыве гэта спыніцца. Хутчэй трэба будзе размаўляць пра тое, як цяперка і грамадскім ініцыятывам, і медыя існаваць у такіх вось умовах. Зрэшты, я ўпэўнены, што гэта атрымаецца, і нягледзячы на ўсе цалкам беспадстаўны ціск, гэта не зможа канчаткова паралізаваць работу ані грамадскіх арганізацый, ані медыа. Дзякуй вам за гэты каментар. На гэтым аптымістычным моманце паставім кропку. Вадзім Мажэйка, аналітык БІС, маім гаспадарства госцем. Такія былі падзеі сённяшняга дня ў Белсад-Зуме. Сергей Пацасон, добрага вечара. Заставайцеся з намі і да сустрэчы ў эфіры.